Непаўторны сюжэт фартушка, вышытага цмокамі, я ўбачыла на выставе ў гарадзенскім музеі, дзе паказвалі традыцыйнае мясцовае адзенне. Я ніколі раней нідзе не бачыла, каб жанчыны насілі фартушкі з цмокамі. Не, ну у Гродні, конечно, ёсць дом з цмокамі, ёсць там казкі пра цмокаў, нейкі камень цмока недзе ёсць, але фартушка не было. І я вырашыла, што я абавязкова сабе такі фартушок вышыю. У мяне якраз ляжаў кавалачак тканіны, вінтажны, куплены на блашыным рынку, з такімі вось плеценымі рукатворнымі карункамі. Бачыце, вось яны тут, гэта нітачкі асновы, вось уток выцягнуты, а з нітачак асновы сплецены вось такія карункі і пакінуты такія вось яшчэ хвосцікі бахрама. Я глядзела шмат карцінак, ці былі ўвогуле на фартушках бахрама, была, і я сабе дазваляю. І ведаеце што? Я вышываю гэтага цмока пад фільм «Дзяўчына з татуіроўкай цмока». І я думаю, што гарадзенка, которая насіла такі фартух, была таксама вельмі смелая, ваяўнічая і умела паказаць свой характар.